Минздоровье рассказала про стан потерпелых у буйным пожары на Градзеншчыне. Низкие баллы абітурыенту-медыку, дрэнныя навіны для кліентаў Уалберес и слезы Месси. Про гэта не толькі ў кароткім выданні навін у панядзелка 20 ліпеня на Белсаце. Як адчуваюць сябе пацыенты гарадзенскай больніцы, у якой учора адбыўся пажар. Пра стан здароўя пацярпелых распавяло Міністэрства здароўя. Паводле ведомства у горадню скіравалі сталічных спецыялістаў. Яны надалі метадычную дапамогу калегам і лячэбную пацыентам. Пажар у абласным клінічным цэнтры псіхіятрыі і наркалогіі на вуліцы Абухова адбыўся напярэдадні. Гарэла палата на 5-м паверсе будынку. У выніку з больніцы эвакуявалі больш за 250 асобаў, у тым ліку 10 дзяцей. На месцы здарэння працавалі 15 адзінак тэхнікі. Адмыслоўцы высвятляюць прычыну пажару. Адразу некалькі буйных аварый адбыліся на дарогах Беларусі цягам апошніх судняў. На жаль, не абышлося без ахвяраў. Гэтак непадалёк ад Слуцку на трасе Р-43 загінуў 41гадовы мужчына. Кіроўца Нісану, што рухаўся па трасе ў кірунку Бабруйску, не даў рады кіраванню. Машына з'ехала на ўзбочыну, пасля чаго перакулілася. Загінуў пасажыр легкавіка, 57гадовы кіроўца шпіталізаваны. У вёсцы Чучаны Мінскага раёну пасярод жылой забудовы легкавік «Мерседес» на вялікай хуткасці ўляцеў прыпаркаваная «Сітраэн» і мікрааўтобус «Форд». 38гадовы кіроўца «Мерседесу» загінуў на месцы. Цяпер міліцыянты высвятляюць падрабязнасці і прычыны здарэння. А на Лагойшчыне на трасе М3 Менск-Віцебск сутыкнуліся адразу 3 аўты. Кіроўца «Шэўрале» не прытрымліваўся бяспечнай дыстанцыі і не даў рады з тармажэннем. Калі Аўдзі, што ехаў наперадзе, спыніўся на пераходзе прапусціць пешаходаў. Пасля гэтага ў яго ззаду ляцеў яшчэ адзін легкавік «Опель». У выніку пацярпелі двое пасажыраў «Шэўрале», 41гадовая жанчына і 9гадовы хлопчык. Іх даставілі ў шпіталь. Малое дзіця пацярпела і ў Барысаве. Там 16гадовы падлетак збіў на матацыкле 5гадовага хлопчыка на самакаце, які нечакана выехаў на праезную частку. Дзіця з траўмамі неадкладна даставілі ў шпіталь. Беларусы ўтрэц актыўна абмяркоўваюць уступную кампанію «Медычная ВНУ». Карыстальнікі соцсеткі баяцца, што праз 5 гадоў лячыць іх будуць непрафесійныя асобы. Такія высновы людзі зрабілі пасля апублікавання сярэдніх балаў тых, хто паступіў. Гэтак у сталічным медычным універсітэце балы на ўсе спецыяльнасці упалі на 30-100 пунктаў. Адбылося гэта на фоне адмены платнага набору і павышэння колькасці месцаў для бюджэтнікаў. На дзяржаўным тэлебачанні пракаментаваў сітуацыю намеснік міністра аховы здароўя Барыс Андрасюк. Мы больш чым на 700 месцаў павялічылі бюджэт. Гэта значыць, мы даём рэальны шанец дзецям стацца медыкамі. У гэтым годзе на мэтавае паступалі дзеці з вельмі высокімі баламі. Паводле чыноўніка, спачатку наплыў абітурыентаў быў большым, аднак, пабачыўшы высокія балы, шмат хто нібыта спалохаўся і забраў дакументы. Сярод жа тых, хто паступіў паводле мэтавага скіравання, як адзначае Андрасюк, 60% з балам атэстату 90 і нават вышэй. Падмаскоўе ў агні. Паводле інфармацыі мясцовых чыноўнікаў, у бок сталіцы краіны-агрэсаркі сёння ноччу былі скіраваныя каля 400 беспілотнікаў. Пад удар трапіў чарговы склад маркетплейсу Уалберес. Паведамляецца пра знішчэнне складу Уалберес у індустрыяльным парку «Паўднёвыя вароты» ў Дамадзедаве, а таксама непадалёк Падольску. Гарыць таксама нафтабаза ў пасцелішчы Львоўскі. Адзін з БПЛА таксама пацэліў у жылы шматпавярховік у Дамадзедаве. Губернатар Маскоўскай вобласці Андрэй Вараб'ёў паведамляе пра 2 пацярпелых у выніку атакі. Нагадаю, днямі пад удары БПЛА ўжо траплялі адныя з галоўных складоў Уалберес у падмаскоўнай электрасталі і Катоўску-Тамбоўскай вобласці. На пляцоўцы маркетплейсу размяшчаюцца тавары, у тым ліку вайсковага прызначэння. Паведамлялася, што першая атака можа прынесці кампаніі і бізнесоўцам шкоду на больш як $1 мільярд. Трамп на верталёце, перапынак як асобнае шоу і бесдапаможнасць Мэсі. У прыгарадзе Нью-Йорку Іст Радэрфордзе прагучаў фінальны акорд 23-го чэмпіянату свету па футболе. У вызначальным двубоі на 82-тысячным MetLife Stadium сустрэліся каманды Іспаніі і Аргентыны. З самага пачатку матчу пірэнейцы захапілі гульнявую ініцыятыву і пачалі ціск на абарону Аргентыны. Аднак доўгі час тым удавалася адбівацца. Самыя
ж Мэсі і кампанія нячаста падыходзілі нават да штрафной супернікаў. За весь асноўны час 0 удараў нават у бок брамы. У канцы асноўнага часу аргентынцы да таго ж засталіся ў меншасці. За грубасць быў выдалены Энсо Фернандес. Першы экстра-тайм таксама прайшоў без голаў, але ў пачатку другога згуляла замена іспанцаў. Ферран Торес стаўся аўтарам адзінага голу. 1-0 і Іспанія дадае Кубак свету да тытулу чэмпіёну Еўропы. А 39-гадовы Ліонель Мэсі ў слязах робіцца другім на хіба сваім апошнім мундыяле. Эмоцыі пераможцаў без каментара. Фінальны матч за Кубак свету традыцыйна стаўся самую праглядальную падзею ва ўсіх кутках планеты. У Беларусі масавыя прагляды прайшлі ў прыватнасці на сталічным стадыёне «Дынама». А ў Варшаве беларускамоўны прагляд на амаль 400 чалавек зладзілі Александр Івулін і Ярослаў Пісарэнка. На вуліцах Буэнос-Айрэсу паразу сустракалі беспарадкамі, а вось іспанскія гарады, вядома ж, ператварыліся ў сапраўдны карнавал. Тым часам у Польшчы ў гонар пісьменніка з беларускімі каранямі Сергея Пясецкага пройдзе літаратурны конкурс. Аб яго правядзенні абвясціў прэзідэнт краіны Караль Наўроцкі. Польскім школьнікам, а таксама вучням польскіх школаў за мяжою прапануюць напісаць апавяданне, сюжэт якога працягнуў бы развіваць адзін з твораў самого Пясецкага. Працы прымаюць да канца верасня праз адміністрацыю школьных установаў. Аўтараў найлепшых твораў узнагародзяць у лістападзе падчас сустрэчы з самім Наўроцкім. Таксама апавяданне надрукуюць у адмысловай анталогіі. Найбліжэйшымі днямі, выходзячы на двор, апранайцеся цёпла, не забывайце парасона. Сіноптыкі абяцаюць кароткатэрміновыя дажджы, месцамі залевы, навальніцы і шквалісты вецер. У сувязі з непагаддзю Белгідрамет абвясціў памаранчавы ўзровень небяспекі. Раніцай у дзень 20 ліпеня парывы ветру ў сталіцы могуць дасягаць 15-20 метраў за секунду. Надвор'е воблачнае з праясненнямі. Тэмпература паветра днём прагрэецца ад +20 да +28 на паўднёвым усходзе. Міністэрства надзвычайных сітуацый нагадвае пра верагоднасць падтапленняў і ДТЗ. Заклікае быць асцярожнымі. Пра развіццё падзею апавядуць мае калегі ў вечаровых выданнях аб'ектыву і студыі Белсата 19 гадзіне. Заклікаю падпісвацца на нашы сацыяльныя сеткі, а таксама, калі для вас гэта бяспечна, паставіць лайк і пракаментаваць гэтае выданне ў Ютубе. Так вы падтрымаеце нашу працу і дапаможаце распаўсюду незалежнай інфармацыі. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.